Z-патриоты бьют тревогу. Российский пропагандист Дмитрий Борисенко неожиданно рассказал о реалиях войны со стороны оккупантов. Постоянные мясные штурмы оборачиваются огромными потерями из-за эффективности украинских беспилотников. Такую тактику зетники сравнили с цепями на пулеметах во времена Первой мировой войны. Также Дмитрий Борисенко заявил, что правительство России лишь создает иллюзию спокойствия, скрывая реальные проблемы на фронте. А если они хотят, там, как вот нам о том говорят, выполнить полностью поставленные задачи по демилитаризации, денацификации Украины, то это миллионы людей. Иначе никак. Но в их понимании, понимаешь, трагедия заключается в том, что современная война, она сегодня уже не предполагает вот те операции, которые проводились во время Второй мировой войны. Понимаешь, дроны могут перемолоть любой человеческий ресурс. Если опять пойдут мясные штурмы, а скорее всего пойдут мясные штурмы, они по-другому, к сожалению, у нас как-то некоторые командиры по-другому не умеют, то просто эти люди будут выкашиваться дронами. Это будет, это как Первая мировая война, цепями на пулеметы. А у нас очень большой наблюдается недокомплект, как мне о том говорят даже сами военные, в частях. Понимаешь? Это проблема, которая известна любому, кто так или иначе связан с происходящим в зоне проведения специальной военной операции. Начиная от журналистов, заканчивая там, я не знаю, волонтерами, медиками, журналистами, там, так называемыми военкорами. Все, кто соприкасается с ситуацией в зоне проведения специальной военной операции, скажут, что да, существует проблема комплектования частей и подразделений. Слухи о возможной мобилизации вранье, заявил Медведев. Мобилизация не требуется, заявил Картополов. Да. Твое мнение? И понимаешь, это меня и настораживает. Они очень сильно пытаются успокоить людей сейчас перед выборами, потому что тема возможной мобилизации разогрета, она витает в воздухе, да, ее разгоняют в том числе и искусственно, понятно. Те, кто хочет на этом поиграть, играют на этом, безусловно, не всякого сомнения. Но если это отбросить в сторону, то можно увидеть, что власть всячески пытается успокоить общественное мнение, погасить этот негатив. Не-не-не, никакой мобилизации не будет. И это как раз-таки внушает сомнения, потому что если бы власть чувствовала себя устойчиво, если бы власть понимала реально, что мобилизация не нужна, мы обходимся, они бы эту тему так не педалировали, понимаешь? И эта тема сошла бы сама по себе на нет. Не велись бы приготовления к мобилизации, которые мы видим. Не просачивалась бы информация из разных источников о том, что готовится мобилизация. Не было бы вот этого дыма войны, понимаешь? Мы это уже проходили. То же самое говорили про частичную мобилизацию. Не будет никакой, только профессионалы будут участвовать в проведении специальной военной операции. В оконцовке и частичная мобилизация, и участие этих самых, господи помилуй, не мобилизованных, а призывников. Понимаешь? Мы это проходили уже. И поэтому, естественно, люди вправе не верить тому, о чем говорят сейчас и Песков, і Картополов, і другі представники нашої політичної. Сьогодні з'явилося ще одне питання, що Білорусь будує залізницю для нового військового полігону поблизу з кордону України, з Україною. Про це повідомляє Радіо Свобода. Йдеться про окрему під'їзну колію у Гомельській області поблизу села Якимівка, розраховану на 60 вагонів та рампою для розвантаження колісної і гусеничної техніки. Ціла десантно-штурмова бригада буде розташована в Білорусі лише в десятках кілометрів від України, адже біля Якимівки, але 3 роки будують військову базу для штурмовиків 37-ї бригади спецоперацій Білорусі. Що це за маневри і що це за побудова нової залізниці впритул до України? Больш чым 2 гады таму назад Лукашенко аб'явіў аб тым, што будзе створана паўднёвая вайсковая акруга, якая будзе знаходзіцца менавіта каля мяжы з Украінай у Гомельскай вобласці і фактычна лакалізавацца будзе недалёка ад Гомеля, кіраўніцтва гэтай паўднёвай вайсковай акругі. Пазней былі распачаты інвестыцыйныя праграмы
накіраваны на тое, каб будаваць і ваенны гарадок, і палігон, і гэтыя праграмы павінны быць завершаны, іх рэалізацыя ў адпаведнасці з дзяржаўным заказам да 2027 года. У гэтым годзе появілася інфармацыя аб стварэнні ўжо брыгады сіл спецыяльных аперацый 37-й десантна-штурмавой брыгады, якая будзе і ўжо фактычна лакалізуецца каля мяжы з Украінай. Кажуць пра тое, што пакуль яна мае там 2 батальённыя групы, але адначасова была такая дзіўная інфармацыя, калі Лукашенко на адной з нарад, якая была прысвечана сельскай гаспадаркі, даў даручэнне арганізаваць набор тых, хто дрэнна працуе падчас уборачнай у Беларусі, і тых, хто алкаголікі, гультаі, лінцяі, гэтак далей, іх збіраць і накіроўваць у гэтую брыгаду сіл спецыяльных аперацый. Было дадзена даручэнне, што гэта будуць рабіць так званыя тройкі, як у сталінскія часы. Толькі з розніцай, што гэта забіралі ў войска. І ваенкомы прынялі гэта як загад, міністр абароны прыняў гэта як загад. У гэтую тройку, апрача ваенкомаў, уваходзяць старшыні раённых выканаўчых камітэтаў, дырэктары сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, і яны паехалі па ўсіх раёнах і пачалі адбіраць такіх людзей. Насабіралі па апошніх дадзеных публічных, якое было агучана, 500 чалавек. Так што ўсё гэта ўпісваецца менавіта ў гэтую канцэпцыю стварэння дадатковай акругі вайсковай, і 4-й брыгады десантна-штурмавой. Прыгадаем, што ў Беларусі ёсць 3 брыгады. Гэта Віцебская, гэта ў Мар'інай горкі і гэта Брэсцкая брыгада. Вось зараз ужо з'яўляецца 37-я десантна-штурмавая брыгада ў Гомельскай вобласці, каля Гомеля. З цим зрозуміло, дякую за ваше роз'яснення. Давайте тоді до початку цього тижня. В нас було День Незалежності в понеділок, 24 серпня, 35-та річниця Незалежності. До України з'їхалися представники різних країн, Європейського Союзу, представники самого Європейського Союзу, Великої Британії і так далі. Багато було привітань, і долучився до привітань, значить, білоруський диктатор. Лукашенко заговорив про майбутні відносини в своєму привітанні. Він, значить, не просто сказав чергове миру і здоров'я, це він теж сказав, але заявив, що білоруси і українці збережуть дружні та родинні зв'язки, а Мінськ і Київ в майбутньому відновлять співпрацю на принципах довіри, поваги та рівноправності. Лукашенко, який 5-й рік дає Росії використовувати Білорусь у війні проти України, тепер говорить про довіру і майбутню співпрацю з Києвом. Це що? Це просто таке ритуальне привітання? Чи ви справді бачите спробу залишити собі якісь привідчинені двері для майбутнього діалогу з Україною? Що це взагалі за прийомчик такий? Лукашенко не першы раз, мне здаецца, віншуе менавіта народ Украіны. Ён не кіруе свае віншаванні ў адрес прэзідэнта Украіны. Чаму ён гэта не робіць? Ён прыняў такую стратэгію яшчэ ў 2020 годзе у адносінах недружалюбных краін, якія не прызналі яго ў якасці прэзідэнта, пазней не прызналі ў 2025 годзе. Ён накіроўвае свае віншаванні, звяртаючыся да народу. Але гэтае віншаванне ў адносінах да украінскага народа выглядзіць вельмі цынічна і хлустліва. Таму што той чалавек, які жадае мира, процветания, благополучия, здоровья Украине, украинскому народу, украинкам и украинцам, гэта, погодзіцеся, гэта абсолютно цинично, бо ён менавіта адказны за тое, што прадставіў тэрыторыю Беларусі для поўнамасштабного ўварвання, як вы правильно сказали, 5 гадоў дапамагае Расійскай Федэрацыі. Рэтрансляторы яшчэ да некаторага часу працавалі на тэрыторыі Беларусі, які наводзілі расійскія дроны на украінскія гарады. Ён займаецца вытворчасцю зброі. Уявіць сабе, што ён павіншаваў прэзідэнта Украіны, было бы цяжка, таму што ён бы атрымаў бы, я думаю, ад Зеленскага і в хвост, і в гриву, да? Калі б ён зрабіў гэта ў адрес Зеленскага, ён таксама бы нарваўся на крытычную рэакцыю з боку свайго галоўнага гаспадара Пуціна. Чаму ён гэта робіць? Робіць ён першае для таго, каб унутр Беларусі частцы тойга грамадства, якое глядзіць толькі прапаганду, прапагандысцкія каналы, ўсё ж таки не забываем, што ў Беларусі поўная цэнзура, няма незалежных сродкаў інфармацыі, можа, дзякуючы у тым ліку нашым эфірам мы даходзім да часткі грамадства Беларусі, але частка не
можна глядзець незалежныя СМІ, і вось яны бачаць, што такі добренькі Лукашенко, які выступае за мір, за сяброўства, за гістарычныя сувязі паміж Украінай і Беларусю. Другой месседж, конечно, ён працуе і будзе працягваць працаваць да апошняга, каб дамагчыся правядзення перамоваў пра мір ва Украіне менавіта ў Мінску, так званы Мінск-3. Але вельмі паказальна, што пасля гэтага свайго паслання украінскаму народу ён сустрэўся з губернатарам Архангельскай области Российской Федерации и сказал, ну, дословно можно процитовать: мы на одном фронте, и роль Беларуси в этих сложных обстоятельствах очень сильно возрастает. То это значит, что он адначасова кажа, што ён воюе супраць Украіны разам з Расійскай Федэрацыяй, калі ён кажа, што мы на адным фронте. Чаму ён гэта зрабіў? А таму, каб таксама падкладачку зрабіць у выпадку сітуацыі, калі Пуцін будзе незадаволены гэтым віншаваннем у адрес украінскага народа. Так што Лукашенко тут як хамелеон. Ён хлусіць, ён цынік, ён гуляе у сваю гульню, ну і хацеў бы, конечно, мець гэтую перспектыву Мінск-3. Але давайте не забывацца, што менавіта учора пачалося шмат вайсковых вучэнняў на тэрыторыі Беларусі, абвешчаны вучэнні ВВС і ПВО, якія будуць працягвацца до 10 верасня. І яны будуць займацца менавіта абаронай вайсковых аб'ектаў і вайсковых фарміраванняў у выпадку паветраных удараў па тэрыторыі Беларусі. Абвешчаны вучэнні Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі. Яны прымеркаваны менавіта да таго, як будуць дзейнічаць органы райаддзелы унутраных спраў, іншыя структуры міліцыі у выпадку военнага становішча. Абвешчаны вучэнні камендатур по тэрыторыі Беларусі. Значыцца, як працуюць яны у сітуацыі военнай, калі трэба забяспечыць адпаведны парадак. Абвешчаны вучэнні войск тэрытарыяльнай абароны двух абласцях. Учора яны праходзілі ў Мінскай вобласці, а сёння праходзяць у Гродзенскай вобласці, у 3 раёнах. Пазаўчора дзяржсакратар Савета бяспекі Вальфович заявіў аб тым, што мы пачынаем вучэнні ў адной з артылерыйскіх брыгад. І нават задэклараваў, што гэта будуць больш комплексныя вучэнні, правяраць, як кіраўніцтва Мінабароны Генеральнага штаба кіруе сваімі вайсковымі падраздзяленнямі. Ну і апошняе, што магу сказаць, учора пачаліся вучэнні военных корэспандэнтаў. Яны сабралі 24 прапагандысты, блогера, і накіравалі у бригаду сил специальных операций. Так что Лукашенко з одного боку хоче бути ніби посередником, а з другого боку робить усе, каб створити напруження у регіоні і створити погрози. Окрім привітання, в той самий день відбувся ще обмін полоненими. До України повернули 10 захисників, яких вважали зниклими безвісти. Обмін відбувся, значить, за посередництво на території Білорусі. І ось це також викликає питання. Лукашенко намагається повернути Білорусі роль переговорного майданчика між Києвом і Москвою. Що це за посередництво таке? Ну, давайте разберемся. На территории Беларуси уже не первый раз отбывались обмены военнополонными. По формуле там 185 на 185, было 500 на 500. Там Лукашенко играл роль только техничную. Организовать доставку, открыть пограничный переход. Посередниками выступали іншие третьи краины. Бо перамовы шли поміж Украиной и Россией напрямую. У гэтай ситуации зацікавлення выкликае заява Ирины Костевич, депутатки палаты прадстаўнікоў, гэта ніжэйшая палата парламента Лукашэнкі. Яна была міністр працы, ведаю яе добра, і яна заявіла аб тым, што гэта 10 грамадзян Украіны, якія парушылі міграцыйнае заканадаўства на тэрыторыі Беларусі, і таму яны былі, ну, фактычна, можам лічыць, дэпартаваны. Значыцца, яна мае на ўвазе, што 10 украінскіх военных, прабачце, не прапісаліся ў якімсьці з гарадоў Беларусі, ці не зарэгістраваліся. Ага, значыцца, не зарэгістраваліся, мы іх выкідваем з тэрыторыі Беларусі, дэпартуем. Выглядае гэта ўсё, конечно, вельмі дзіўна, калі не сказаць, што просто смешна. Здаецца, што тут сітуацыя раскрываецца вельмі проста. Гэтыя 10 украінскіх военных знаходзіліся фактычна ў военным палоне на тэрыторыі Беларусі. Мы ведаем, што на тэрыторыі Беларусі існавала, і нават да сённяшняга дня, хутчэй за ўсё, існуе 5
56 цэнтраў фільтравання военнопалонных украінскіх. Гэта фактычна група украінскіх военных, якая знаходзілася ў военным палоне на тэрыторыі Беларусі, і тут узнікаюць рызыкі для Лукашэнкі, што ў гэтым кантэксце можна будзе разглядаць яго як бок военнага канфлікта, вайны, якая ідзе паміж Украінай і Расіяй, да, дзе агрэсарам выступае Расія. Так што ён хутчэй хоча пазбегнуць адказнасці ці не фокусаваць сваю роль у гэтым, але і маеце рацыю, ён стварае таксама, ну, зноў-такі падставы, платформу прадэманстраваць, што вось я гатовы быць тут ачышчаным, да? Я ачышчаюся нават ад ваенных палонных, я хачу быць пасярэднім.